Біолог-біятэхнолог, магістр біялагічных навук, аспірант і асістэнт кафедры біятэхналогіі, а яшчэ перспектыўная вынаходніца ў сферы клеткавых тэхналогій. Тут у адной з лабараторый Палескага універсітэта ўжо 3-й год працуе Валерія Саковіч. Навуковую дзейнасць яна пачала яшчэ на першым курсе. Вывучала мікракланальнае размнажэнне раслін. Сёння ж аспірантка Палескага мае уласны навуковы праект у мікалогіі. Я занимаюсь вешенкой обыкновенно. Все знают, это съедобный гриб, употребляют его в пищу, продается в магазинах. У него есть хорошие ферменты, которые способны сворачивать молоко таким образом, чтобы можно было получить из него сыр. Сейчас используются импортные сычужные ферменты, они очень дорогие в нашей стране. Тем более это недостаток. И сейчас ученые по всему миру пытаются найти растительный аналог. Не менш навукова і эканамічна перспектыўнай можна лічыць і дзейнасць супрацоўніцы лабараторыі клеткавай фундаментальнай біятэхналогіі Яніны Камяльчук. Яна займаецца вывядзеннем чыстых грыбных культур, гатовых для глыбіннага культывавання. Микоризные грибы, они очень помогают на любом этапе. В первую очередь их используют на этапе адаптации непосредственно из стерильных условий к нестерильным условиям. Последующее применение этих микоризных грибов может быть введение каких-то биопрепаратов. Вот сейчас у нас это очень модно, органическое земледелие. 2 вида грибов эндофитов, атрыманых у Палескім універсітэце, ўжо паспелі зарэгістраваць у Генбанку. Ёсць і вынікі практычнага прымянення. У 2016 годзе біялагічна актыўныя рэчывы набылі гаспадаркі Брэсцкай вобласці, якія вырошчваюць буякі. Кацярына Прылоўская займаецца ўдасканаленнем тэхналогій у жывёлагадоўлі. Я поступила в Академию наук нашу национальную, и моя теперь работа заключается в том, что мы производим разработку системы кормления телят в молочный период, которая будет обеспечивать высокую резистентность и также будет оказывать влияние на лактацию коров. Віолетта Каралевіч таксама ў шэрагу маладых і перспектыўных мясцовых вынаходнікаў. Гаворыць, тэмай устойлівасці бактэрый да антыбіётыкаў зацікавілася яшчэ ў час студэнцтва. Перед нами стоит задача разработать препараты, а именно препараты на основе биологически активных веществ, в моем случае это флавоноиды, которые будут модулировать активность белков множественно-лекарственной резистентности. Вынікам гэтых лабараторных даследаванняў стане распрацоўка прэпарата, які зможа прымяняцца ў анкалогіі. Медыцына, харчовая прамысловасць і сельскагаспадарчая вытворчасць – гэтыя накірункі навуковай дзейнасці сёння з'яўляюцца прыярытэтнымі для Палескага дзяржуніверсітэта. Іх практычнымі вынікамі можна лічыць устойлівае супрацоўніцтва з прадпрыемствамі Беларусі. Тацяна Будгусаім, Людмила Салазна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».